Звонку звычайныя вагоны на рэйках, але ўнутры сапраўдная машына часу. Цягнік перамогі – гэта выстава з эфектам абсалютна поўнай прысутнасці, дзе за кожным акном асобная старонка нашай гісторыі даўжынёй у 1000 чалавечых лёсаў. Імгненне мірнага жыцця, раптоўны пачатак вайны, запал баёў і нарэшце доўгачаканая перамога. 10 вагонаў, 10 раздзелаў гісторыі. Дзякуючы мультымедыйным тэхналогіям і рэалістычным дэкарацыям наведвальнікі могуць максімальна дакладна адчуць атмасферу тых гадоў. Дакрануцца да гісторыі дапамагае аўдыягід. Аповяд вядзецца ад імя машыніста Лідзіі. Дзяўчына расказвае аб тым, як вайна змяніла жыццё яе пасажыраў. Дарэчы, у гераіні ёсць рэальны прататып – машыніст гомельскага дэпо Алена Чухнюк. Елена Чухнюк – это, будем говорить, прародительница нашего локомотивного депо. Она еще в детстве пошла работать на железную дорогу, прошла путь от помощника машиниста, дошла до машиниста. Затем застала ее война. Она в войну пошла, водила поезда в блокированный Ленинград, за что в 1944 году получила звание Героя социалистического труда. А я уже 3-й раз в этом поезде. 3-й раз. Очень понравилось мне. Экскурсия хорошая, и сопровождение. Я получил максимум удовольствия. З голасам Лідзіі ў навушніках шлях ад Сталінграда да Берліна прайшла гамяльчанка Алеся Хрушчова. Мы сустрэлі дзяўчыну ў адным з апошніх вагонаў, дзе яна уважліва вывучала экспазіцыю пра ваенныя злачынствы і трыбуналы. Яна ўпэўнена, гісторыя тых, хто падарыў нам мірнае неба, павінна цікавіць кожнага. Очень страшно. Я даже не представляю, как люди морально выносили это все. Все люди огромные, молодцы, которые вынесли вот это все. Ну, это просто даже представить невозможно, как можно в войну было настолько быть сильным духом. Мурашки есть? Да, очень. Праект рэалізаваны беларускай чыгункай сумесна з расійскімі калегамі. За гады існавання экспазіцыю наведала больш за 140 000 нашых землякоў. Тыя, хто не паспеў зарэзерваваць квіток, могуць здзейсніць віртуальны тур па музеі на сайце праекта.